команд, за гульнёй якой мы зараз будем назіраць, гэта Крумкачы. Це сур'ёзны шлях яны адолелі у сталіцу. Ну і, канешне ж, таксама удзельнікаў Еўракубкаў, МЛ Віцебска, Барысаўскі Батэй і сталічная Дынамо, яны ўсе свае гульні выйгралі. Глядзім за гэтай атакай. Адразу ж дынамаўцы вельмі хутка выходзяць наперад ужо на пачатку, нават не на пачатку другой хвіліны, а ў канцы першай. Дзяніс Кавалевіч вось так вельмі хутка засмуціў Арсеня Кудзіна. Ну, ось такая атака вельмі выдатная, я б яе так назваў. Справа прайшла з перадачай у штрафную пляцоўку. Ну і вось хтосьці там... Короткая перадача, як пісьменна зараз на апярэджанне дзейнічае Алексей Лаўрык. І, может быть, зноў-таки атака атрымаецца з ударом па варотах. Перадача, Ложкін у штрафной, б'е ў бліжні вугал і забівае. Як мяч зараз прайшоў у вароты. Ну, просто дзіўнае. Тут, конечно, памылку мы павінны Арсеня Кудзіна зафіксаваць. Ну, з такога вугла, конечно, ну, нельга прапускаць галкіпер нават другой лігі. Мне ўсё ж таки так падаецца. Владислав Ложкін становіцца аўтарам гэтага гола на 22-й хвіліне. Ну, яшчэ раз, конечно, мы гэты гол на паўторы побачым. Ну, да. Прастрэл. Максим Попок, што нічога тут не было. В прынцыпе, там і так ёсць. Нічога там асаблівага не здарылася з чарнагорцам. Ну, уздымацца трэба. Падача Ковеля, удар па воротах. І што? 2-0. Гэта я маю на ўвазе лік Крумкачы Дзяніс Кавалевіч. А ён зараз стаў 3-0. На 37-й хвіліне Дзяніс Кавалевіч. Зноў вось гэты пас. Зноў гэты пас з правага флангу праходзіць, і зноў там ніхто не паспявае выскакнуць вышэй ўсё ж таки за форвард Дынамо і яму перашкодзіць. Вось так проста і лёгка. Жо будзе біць Константин Святкоў. Не, б'е на Мыката ў далёкі вугал міма. Ну, вось так японец мог зараз засмуціць Александра Нечаева і забіць у другім матчы запар. Ну, як мінімум, у другім матчы, может быть, ён і дагэтуль адзначаўся не так добра. Я падрыхтаваўся, скажу, сябры шчыра, да гэтай гульні. Вынік гэтай 1/16 фінала. Ну, хто там замест Холадова выйдзе? Таксама вось цікавае пытанне. Удар па воротах, і Арсеній Кудзін не дазваляе Дынамо зрабіць лік 4-0, а цяпер дазваляе. Все ж таки свайго берасцейцы дамагліся. Гэта Роман Грыцкевіч на 85-й хвіліне. 17-й нумар робіць лік 0-4 ў гэтай гульні. Так што так, сапраўды у большасці ўдалося забіць зараз вось дынамаўцам. Ну, што ж, такое таксама. 9-я хвіліна. Ну, в прынцыпе, тут, ведаеце, па законах жанру можна штосьці паспрабаваць падсумаваць. Глядзім, Грыцкевіч забівае і робіць галявы дубль. Ну, вось, далучаецца ён такім чынам да Дзяніса Кавалевіча. Ось па колькасці галоў гэты матчы Кавалевіч забіў двойчы ў першым тайме. Роман Грыцкевіч столькі ж разоў паразіў вароты Крумкачоў у тайме пад нумаром 2. Ну, апынуўся ён перад адзіным Арсеніем Кудзінам. В прынцыпе, ведаеце, у такіх выпадках кажуць, што мог ён нават запытацца ў галкіпера, які ж там вугал мяч накіраваць. Правалілася.